Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. У нас вельмі вялікія складанасці з мабільным інтэрнэтам і не толькі ў нас, ва ўсіх журналістаў, якія тут знаходзяцца і асвятляюць гэты пікет. Яны не могуць рабіць жывыя трансляцыі. Вот літаральна на хвілінку, можа быць, мы ўключыліся і сувязь па-ранейшаму вельмі кепская, але паглядзіце, колькі людзей стаіць у пікеце салідарнасці. Мы не паспяваем, падыходзім да апошняга чалавека і за ім ужо выстройваецца вялікая чарга. Усё адбываецца дакладна гэтак сама, як было учора. Людзі стаяць адзін за адным. Там ёсць пікеты каля філармоніі, пікеты прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты. Людзі збіраюць па-ранейшаму подпісы. Вот цяпер ідзе Ольга Кавалькова з мегафонам абыходзіць усіх людзей, каб выказаць ім таксама удзячнасці і словы падтрымкі за тое, што яны прыйшлі сюды. Гэта ўжо другі дзень, калі адбываецца такая акцыя. І таксама гучна вельмі вітаюць клаксонамі аўтамабілі. Гэта таксама, як это было учора. За некалькі кварталаў ад праспекту была чуваць гэтая падтрымка. Вот просто цяпер у кадры мы бачым Ольгу Кавалькову і Мікалая Казлова. Гэта прэтэндэнты у кандыдаты ў прэзідэнты. Іх вітаюць таксама людзі, гэтыя пікеты стаяць каля філармоніі. Мы пакуль што, карыстаючыся магчымасцю, што тут у нас сувязь ёсць, не будзем рухацца. І тое, што у нас няма магчымасці весці жывую трансляцыю, зусім не азначае, што мы спынілі сваю працу. Мы пачалі рабіць рэпартажы прыблізна о 6 гадзіне, ўжо апыталі некалькі чалавек, спыталі ў іх пра тое, як яны ставяцца да таго, што адбываецца ў апошнія дні ў краіне, а менавіта гэта затрыманне прэтэндэнта ў кандыдаты ў прэзідэнты Віктара Бабарыкі, які знаходзіцца цяпер у СІЗА КДБ, і кіраўніка ягонай ініцыятыўнай групы Эдуарда Бабарыкі. Хвілінку. Мне паведамляе рэдактар, што сігнал трымаецца. Мы за гэты час паспрабуем падысці да кагосьці, з кім можна паразмаўляць. Можна да вас звярнуцца? У нас, да, ёсць праблемы з інтэрнэтам, мы выбачаемся, але мы перадаем усё, што тут бачым, і людзі могуць таксама ацаніць, колькі людзей сюды прыйшло. І якія, вот у вас хочу запытацца, які у вас увогуле настрой, што вы думаеце пра тое, што адбываецца ў краіне ў апошнія дні? Ну, гэта ёсць такое расійскае слово «беспредел». І тое, што адбывалася сітуацыя з каронавірусам, тыя дзеянні альбо бездзеянні, якое нам прадэманстравала ўлада, і далей тое, што зараз адбываецца з выбарчай кампаніяй. То бок, гэта несправядлівае. Вот эти арышты, гэта сфабрыкаваныя справы крымінальныя ў дачыненні Віктара Бабарыкі. Гэта катаванні, якія адбываюцца на Акрэсціна, якіх зазнаў Павел Северынец і іншыя актывісты нашы. Так што я лічу, што моя обязанность быть здесь сегодня. Я пришел, чтобы показать, что нас много, что нас не большинство, как сказала Качанова. И надеюсь, что все в нашей жизни наконец-то изменится, и живе Беларусь. Дякую вялікі, вы так добра абазнаны ў апошніх навінах. Все, што я часам кажу для того, каб людзі больш даведаліся пра тое, што адбываецца, вы ўжо вот сказалі. А скажыце, якія пазітыўныя у вас ёсць спадзевы на гэты час, на выбары? Ну, вы ведаеце, я коли ласка, я буду на российской. Я как-то вот давно такого не припомню, чтобы, лет 10, наверное, не припомню, чтобы столько народу у нас выходило. Вот, и чтобы люди не боялись, вот их запугивают, а они все равно не боятся, они выходят толпами. Я уже даже не знаю, насколько там, но я вижу, что люди идут, и я конкретно понимаю, что они идут в очередь стоять. Вот, поэтому есть надежда. Есть надежда, что что-то у нас изменится. Вот. Конечно, я беспокоюсь за то, чтобы нам наши восточные соседи не помогли, в кавычках, так сказать, вот, чтобы не было никаких таких негативных событий. Вот.
Дякую вам вялікі. Пацвярджаю словы удзельніка нашага стрыму. Тут сапраўды выстройваюцца, людзей робіцца ўсё больш і больш. А вы нам так прыязна віталі нас, махалі рукою. Можна да вас звярнуцца? Можно. Як у вас настрой? Очень оптимистичный, скажу, я по-русски буду говорить. Хотя я очень благодарна вам за то, что вы передаете эти стримы. Мы смотрим их с первого дня, как только началась предвыборная эта кампания. И благодаря вам мы уже всей семьей выучили белорусскую мову. Ох, это цудоўна. Да, это очень... Мы дома начинаем размаўляць на ёй. Вот. А у нас, ведаеце, яшчэ на Радыё Свабода ёсць Вінцук вечорка, і там ёсць мова з Вінцуком вечоркам. І там просто розныя всякие цікавосткі можна даведацца. І вельмі цікава ён усё распавядае. І на ўсіх сацыяльных сетках, нават у ТикТоку. Вот вы подпишитеся адмыслова на Вінцука вечорку, ён суперскі мовазнаўца. Вечорка, да. Ён суперскі мовазнаўца, і вам будзе сапраўды цікава. А вот про выборы давайте поговорим. Это может быть не настолько приемная, смешная, веселая тема, але про это треба думать. Ну, выборы первый раз в моей жизни, хоть я могла и раньше ходить на выборы. Я вырастила 2 детей, со мной вот моя дочка, со мной моя одноклассница, мы с ней с 6 лет дружим. Вот. Тоже ее сын, мой муж там где-то вот стоит. Вот и первый раз мне не безразлично то, что происходит в нашей стране. Я пришла поддержать наших белорусов. Я горжусь ими. Белорусы, я вами горжусь. Я смотрю стримы, я смотрю, какие вы все стали смелые, такие вот кремень просто. Гордость и слезы на глазах за вашу и в солнце, в жару, и вчерашний дождь. Вы стоите и тем самым показываете протест против того, что происходит в нашей стране. Мы хотим перемен, все хотим перемен. Я не могу сказать, что мы совсем плохо живем уже, но мы могли бы жить лучше. Мы предприниматели, мы когда-то уехали в Россию, чтобы заработать денег. Мы их там заработали. Потом мы вернулись в Белоруссию, мы открыли свой бизнес. И можно сказать, сейчас этот бизнес уже полностью его не стало. Вот. Если интересно, у нас в Ждановичах, то есть торговый центр Ждановичи, это зона отчуждения Чернобыль. По-другому не сказать. В будний день приехать и смотреть на предпринимателей, которые вложили свои деньги и своей душой, они покупают. Я ездила за товаром, вижу, как не беременная, а кормящая мать сцеживает в автобусе молоко. От какой она вообще жизни едет за товаром и при этом сцеживает грудное молоко, потому что у нее дома грудной ребенок, но она все равно работает, вот, потому что у нее нет возможности сидеть дома. И мы вот так работаем, а людей, покупателей нет. Потому что нема грошей в этой стране. Нема грошей. Денег, где бы ни работали, в какой структуре, государственной или что, заработки падают и не за что покупать. Вот. Поэтому такая ситуация, и хочется перемен. А вы за кагосьці конкретнага подписываетеся на гэтых выборах уже апошні дзень, калі можно подписаться? Ну, вообще-то мы сразу как бы заразились компанией Тихановского, потому что мы увидели вот это нелепое подставу эту. Мы видели, вот мы просто смотрели, с мужем ужинали, смотрели на вот этот беспредел. И тут же в дождь, начался дождь, и мы побежали, узнали, где ближайший пикет, и побежали подписываться за Тихановского. Ну, а потом, естественно, еще глубже стали смотреть на все это, что происходит в нашей стране. А вчера узнали, что еще Виктора Дмитриевича задержали, который, действительно нам очень близок по, мы хотим, чтобы у нас был такой президент, умный, толковый, такой рассудительный, приятный, с приятной речью, с грамотной, интеллигентной в каждом слове. Ну, что еще сказать? И с нашими, как говорится, марами, какие мы хотим, чтобы они у нас произошли, эти перемены.
Это вот А вот по беларускім тэлебачанні показалі дакументы пра тое, у чым абвінавачваюць Віктара Бабарыку. Ну там, я не знаю, допыты показалі людзей, якія разам з ім абвінавачаныя. Вы давяраеце гэтай информации? Что вы думаете на гэты конт? Конечно. О чем вы говорите? У нас самый главный вор в стране. Его называть не надо. Наш президент. Все, больше нету слов. А это все, извините, из пальца высосанное. Или как лучше тут сказать, что все это надуманное, все это подстава. Тем Всё. более то, что они говорили про то, что 4 года они там следили за... И горд обратиться к вам, людям, которые всего лишь чуть больше месяца назад заставили меня поверить в то, что Беларусь – это не страна выученной беспомощности, а это страна вынужденной беспомощности. Да, здесь среди нас нет всех тех почти 10 тысяч человек, которые с самого начала поддержали меня в инициативе выдвигаться на пост президента Республики Беларусь. Но не это самое главное. Самое главное, что вас всего лишь 10 тысяч человек, но вы сделали меньше, чем за месяц невероятное чудо. А именно, собрали 400 тысяч подписей за выдвижение меня в кандидаты президента Республики Беларусь. Я хочу сказать вам всем слова огромной благодарности, потому что именно вы те люди, которые вписали первую золотую страницу в историю обновленной Беларуси. Я хочу вам сказать, что не только я, но и ваши дети, и ваши внуки будут благодарны вам за этот шаг. Но я хотел бы сказать еще одну очень важную вещь. То, что мы говорили в течение этого месяца, что необходимо, как только придет новая власть, менять существующий конституционный порядок Республики Беларусь, и говорили о том, что это должен сделать президент Республики Беларусь. После вот этого месяца я считаю, что это не обязательно роль президента Республики Беларусь. Я хочу объявить новую инициативу, и я очень надеюсь, что вы меня в этом поддержите. Я предлагаю провести общереспубликанский референдум по изменению Конституции Республики Беларусь и попробовать ее вернуть, взяв за образец Конституцию 1994 года, где уже было предусмотрено и ограничение президентских сроков, и разделение настоящее наших трех ветвей власти. И самое главное, было право народа на определение своей судьбы. И я абсолютно уверен, что раз мы за один месяц собрали 400 тысяч, то уж как-нибудь за 2 месяца мы сможем собрать 450 тысяч людей, которые готовы будут, независимо от того, кто победит 9 августа, сделать свою страну такой, как она должна быть. Страной, в которой будут напрочь отсутствовать хамство, в которой будет уважение друг к другу и, самое главное, будет уважение к народу. И я хочу сказать, что для реализации этого плана нам нужно всего лишь сделать несколько простых шагов. Во-первых, это сформировать инициативную группу больше 100 человек. Я абсолютно уверен, что каждый, находящийся здесь, уже готов вступить в эту инициативную группу. Далее, в рамках работы этой инициативной группы четко сформулировать те изменения, которые должны найти отражение в вопросах на референдум.
И последнее – собрать необходимое нам 450 тысяч. Я считаю, что эта инициатива ярчайшим образом покажет единство белорусского народа, его стремление к настоящему народовластию. Спасибо вам большое, и я думаю, что независимо, кто будет 9 августа объявлен победителем, к Новому году Беларусь будет с новой Конституцией. Спасибо. На праспекце Незалежнасці вот гэтая чарга салідарнасці, пікет салідарнасці працягваецца. У нас былі вялікія праблемы з інтэрнэтам і, напэўна, ён яшчэ не стаў дасканалым, таму вот мы нават і не ведаем, можна нам рухацца з гэтага месца, ці ўсё ж такі застацца на ім, каб паказваць вам тое, што тут адбываецца. Але тое, што ў нас няма сувязі, вот паслухайце, як вітаюць удзельнікі пікета і аўтамабілісты адзін аднаго. Паспрабуем рухацца ўздоўж чаргі, размаўляць з людзьмі, і таксама, калі сувязь будзе знікаць, рэдактары нам паведаміць. Такі самы пікет салідарнасці, такая самая падзея адбывалася учора. Людзі знаходзіліся на праспекце Незалежнасці ў Менску аж да 1 гадзіны ночы, і гэтых людзей было вельмі шмат. І вот цяпер добрый дзень. А вы хочаце Вы видели, ОМОН идет прям таким рядом, как бы смещает всех людей, толпа ОМОНа в ряд. Вот цяпер нам паведамляюць, а затрыманні ўжо ёсць? Не бачу. Але людзей проста вымушаюць сюды. Не бачу. Так, дзякуй вялікі, нам паведамляюць, што з'явіўся АМАП і што яны спрабуюць людзей прымусіць пакінуць свае месцы. Вот мы падыдзем тады бліжэй, там сапраўды рухаецца колонна. Говорит, там идет ОМОН со щитами. ОМОН со щитами, кажусь, там ідзе. Мы чуем, як папярэджваюць людзей пра тое. Я не чую, што кажуць, але, напэўна, гэта стандартныя словы, якія папярэджваюць людзей пра тое, што гэтая акцыя не санкцыянаваная і што за яе можна атрымаць адміністрацыйнае пакаранне. Вот ёсць. Вось столькі людзей удзельнічае у гэтым пікеце. Пікет – гэта па зборы подпісаў. Сёння апошні дзень, калі можна легальна збіраць подпісы за прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты. Сапраўды рухаецца АМАП, шчытоў няма, дарэчы. Геноцид. Стыдно. Я вчера смотрела телевидение, я очень была горда. Горда за молодежь. Сына, Саша! Саша! Я хочу, чтобы он не ушел, а то уйдет. Давайте его догонять так само будем. Я очень гордилась. Почекайте, очень. давайте мы покажем, як выстроился АМАП. Тут как раз таки такая... Где мой сын? Я что боюсь потерять. Ну, позвоните, коли ласка, сыну своему. Давайте будем рухаться туды. Давай. Вы ему будете телефоновать. Вот молодой человек, не треба ходить по траве. Молодой человек, напевно, адмаўляецца. А мы чаму мусім праходзіць? Нам таксама загадалі прайсці, але за гэтым шэрагам АМАПу таксама ідуць людзі. Жанчыну, якая шукала свайго сына, мы таксама згубілі. Учора не было паведамленняў пра затрыманні. Акцыя пікет па зборы подпісаў прайшоў
вельмі спакойна. А цяпер вот шэраг АМАПу выціскае людзей, прычым незалежна ад таго, вот дзяўчына нават з роварам, незалежна ад таго, знаходзіліся яны, як бы стаялі на праспекце Незалежнасці, ці не ўсе яны выштурхаюцца у бок плошчы Якуба Коласа. Некаторыя людзі ўсё яшчэ застаюцца стаяць у... Некаторыя людзі застаюцца стаяць вот у гэтую чаргу сімвалічную, якая выстраілася каля праспекта. Вольга Кавалькова, прэтэндэнтка у кандыдаты ў прэзідэнты, спрабуе дамовіцца. Вас никто не трогает, ничего не нарушает. И ваши сотрудники нарушают сегодня закон. Ольга, вам сказали что-нибудь, что отбывается? Конечно, я подошла до усіх, хто мог би патлумачыць нешта. Яны кажуць, што быццам бы сёння камісія выбарчая працуе до 19 гадзін, і мы не маем права збіраць подпісы. Але гэта абсалютнае парушэнне выбарчага заканадаўства, бо згодна з заканадаўствам Рэспублікі Беларусь мы маем права ажыццяўляць пікетаванне до 22 гадзін, але ў іх сваё заканадаўства, як і ўсё іншае ў гэтай краіне. Ага, Ольга, вы юрист, по-моему, паводле адукацыі, да, і вы даведаліся, што адбываецца. А скажите, калі ласка... Яны придумали гэта вось толькі што. Ну, как бы, вось у іх бы план, они зрабілі ўсё, што яны хацелі зрабіць. Я спадзяюся, што ўсё ж такі не будзе ніякіх затрыманняў і нікога не прыцягнуць да адказнасці. Але тое, што сёння робяць супрацоўнікі, яны проста не маюць сумлення. Вось і ўсё. Вы паглядзіце, што адбываецца. Дякую вялікі. Ольга Кавалькова, прэтэндэнтка ў кандыдаты ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. А цяпер шэраг супрацоўнікаў міліцыі, гэта АМАП, выціскае людзей у бок плошчы Якуба Коласа. Расскажите нам, что отбывается? Мы в живом эфире «Радио Свобода». Сподеемся, что у живым, бо были проблемы с интернетом. Здравствуйте. Я лично скажу за себя, я пришла в первую очередь в поддержку людей, которые сейчас находятся в нечеловеческих условиях, в изоляторах. Я читала информацию, разные люди писали. Если хотя бы половина из этого правда, то это уже освенцем, извините. Я считаю, что это незаконно, это не должно происходить в Беларуси в 2020 году, и поэтому я здесь, в поддержку тех людей, которые там сидят. А МАП что тут робит? Может, они тоже поддержать пришли. Смотрите, тоже идут. Может, аплодировать еще будут. Не знаю. Важный вопрос. Дякую. До вас можно звернуться? Да, конечно. Добрый день. Меня зовут Елена. Я пришла на эту акцию в поддержку Виктора Бабарика и всех независимых кандидатов. Пусть кто-нибудь. Значит, самое главное, я выступаю от имени всех пенсионеров. Имея 40 лет стажа непрерывного, получаешь копейки, которые не хватает даже, чтобы оплатить квартиру и купить лекарства, невзирая на то, что я инвалид. Надо перемены, надо это все закончить раз и навсегда. Я при этом присутствую с 1994 года, и я это все на моих глазах. Теперь это хамство, это бескультурье, народ крепостной, страна моя. Так больше жить нельзя. Нужны перемены. Поэтому народ вышел на всю эту акцию. И я буду ходить, сколько сил моих хватит. Спасибо. Дякую вялікі. Паскараюцца милиция. Вот такая удельница была у нас у живым эфире. Здравствуйте. Добрый день. Давайте вот трохи. Можно сказать? Ну, давайте. Мы за Беларусь. Стоп, таракан. Люди працягваюць рухацца по праспекту.
Апладысменты. Ольга Ковалькова сярод шэрагу АМАПу спрабуе угаварыць і давесці, што сёння да 22 гадзіны яна яшчэ мае права збіраць подпісы як прэтэндэнтка у кандыдаты у прэзідэнты. Што крычаць людзі, па-мойму, ганьба крычаць. Я дагэтуль не ведаю, ці з'явіўся ў нас інтэрнэт, але, канешне, калі ён быў адключаны, а цяпер з'явіўся на моманце, калі з'явіўся АМАП і выштурхоўвае людзей у бок плошчы, гэта таксама такая паказальная акцыя. Добрый день. А вы еще не были у нас в живом эфире? Не знаю, столько раз уже был, что... Серьезно? А сегодня не были? Были. И сегодня были. Добро. Столько раз снимали, не знаю почему. Мы сапраўды... Папярэджваюць людзей пра тое, што праваахоўныя органы лічаць тое, што людзі знаходзяцца ў гэтым месцы несанкцыянаванай акцыяй. Вось так людзі... А што адбываецца? Скажыце нам у жывым эфире. Як вы думаете, вот что тут... ОМОН просто убирает людей с улиц. Вот и все. А чаму? Навошта гэта трэба рабіць? Чтобы не показывать, что люди протестуют. Вот и все. Что люди против президента и существующего строя. Вот и все. Просто люди стоят мирно, выразили пикет солидарности. Вот и все. Ужасно. Да. Цепные псы. АМАП спыніўся, не пераходзіць дарогу, людзі застаюцца на плошчы. Што гэта азначае, пакуль складана сказаць. Мы з вами размаўлялі на пачатку стрыма. Я вспомнил стихи Левитанского. Каждый выбирает для себя женщину, религию, дорогу. Дьяволу служить или пророку. Каждый выбирает за себя. А АМАПа боитесь? Нет. Каждый выбирает по себе. Слово для любви и для молитвы. Шпагу для дуэли, меч для битвы. Каждый выбирает по себе. Спасибо. Дякую вялікі. Чалавек, з якім мы размаўлялі на самым пачатку стрыма нашага. Вы, напэўна, гэтага не бачылі. Людзі, вот АМАП выстроіўся ў такі самы ланцуг. Падыходзяць журналісты да яго. Ольга Ковалькова ізноў пайшла. Пакуль давайте паразмаўляем з людзьмі, пакуль яшчэ людзі тут застаюцца. Дзяўчаты, я бачила, вы чулі, як мы размаўлялі са спадарыняй, якая была на мыліцах, да? Скажите, як у вас настрой? Что вы думаете про подеи, что отбывается? Если честно, я не особенно... Я не особо компетентна, но что вы думаете, проявляется какая-то уверенность и решимость, что что-то нужно делать, и что так больше не должно продолжаться. И что люди должны иметь право выражать свое мнение. Будете голосовать? Да, конечно, голосуем каждый раз. Не согласны с тем, что принуждают в РСМ и во всяких госучреждениях голосовать Лукашенко.
через всякие манипуляции и шантаж. А вы с таким сутыкались сами? Да. Что рассказать? Например, в смысле не стипендия, а общежитие, например. Мне очень много стоило просто не вступить в БРСМ. Ответишь? Принуждать заранее, то есть чтобы не в день выборов, а чтобы заранее молодежь ходила и голосовала. Вот. Ну, я думаю, что мы уже все пережили этот этап и хотим правителя, который действительно будет слуга, а не деспот. Вот. А скажите, вот мы тут вели живий ефір, бачили, що все було спокійно, люди стояли один за одним, ніхто нічого не порушав. Що тут АМАП робить? Почему-то не нас, а какого-то одного испуганного человека от мирных людей. Я не знаю. Видимо, столько страха уже, что только такими методами и борются. Не знаю, с чем, с нашим мнением. Дякую велике. Як ви думаєте, у жнивні яка буде Білорусь? Вот після 9 жнивня? Тяжело сказать, но я уверена, что мы можем на это повлиять все. И на нашей ответственности то, как все будет. За ответственности каждого из нас. Я тебя сейчас отойду. Дякую велике. Коли ласка, не треба так. Дубай, я не могу пройти. Я герой БАМа. Ты знаешь, что такое БАМ? Сучка не мотает. Хотите? Давайте дам хотите? А вы за Черешня хотели проголосовать? Я за Черешня. Сегодня к моей маме в город Борисов пришел участковый. Мне позвонил замначальника по идеологической работе города Борисова и потребовали, чтобы я принял в РУВД. Неделю назад меня уволили из работы такси Натали в городе Витебске, где я работаю, за то, что я собирал подписи. Вот у меня удостоверение, что являюсь членом инициативной группы кандидата в президенты Сергея Черешня. Вот у меня удостоверение, да. И получается, непосредственно сегодня, ну, то бишь, мне звонят, говорит, приедьте в РОВД. Приехали домой, милиция стоит у меня возле дома. Ну, а я считаю, что это неправильно. Я вышел сюда и как бы считаю, что нужно бороться за наше будущее. Вы думаете, милиция до вас приехала тому, что вы... Сейчас в Борисове, второй переулок Тургенева, дом 3-4, квартира 2. Моя мама Дорощенко Светлана Николаевна. Вот только что были у нее, спрашивают, где я нахожусь. Вот. За того, что вы у инициативной группы... Неделю назад меня уволили с работы. Такси Натали, воинов-интернационалистов 2. Ну, как бы я здесь был раньше, представлял интересы Санникова, был на площади. Я был на аресте. Ну, они знают, кто я такой. Я проводил солидарность, день солидарности 16-го каждого месяца ранее. Я вот такой, моя такая, я не люблю эту власть. Спасибо. Дякую, вот... Почему Россия ни слова? Про нашу ситуацию в Беларуси ни слова, ни полслова. Потому что Путин баллотируется, да, на следующий срок. То есть хочет, как Лукашенко быть. Ну, понятно. Не хочет уйти красиво, чтобы о нем помнили хорошо. Только сплошная ненависть. Он 2 срока побудет, его точно так же будут ненавидеть. Миколай Козлов взял слово. Возникли разногласия по тому, как трактовать избирательный кодекс. По нашему мнению, мы имеем право быть до 22 часов. Милиции довели, что только до 19. ЦИК подло не берет трубку для того, чтобы дать разъяснение. Солдат Ермошина просто превратилась в точку. Получается, что Центральная избирательная комиссия во время выборов некому подойти к телефону и прояснить ситуацию, чтобы не было провокаций, чтобы не получилась ситуация такая, как она получилась с Сергеем Тихановским. Они ведут к этому. Поэтому я вас попрошу, друзья мои, нам надо продержаться до 9 августа. Мы сегодня не решим, но мы наберемся еще немножко храбрости, решительности. Каждый запомнит эту ситуацию. Они срывают нам пикет, я в этом убежден. Но мы не можем противостоять. Смотрите, какие они крепкие и готовые ко всему. Поэтому давайте мы без провокаций просто разойдемся. Мы не смогли создать цепь, но мы вчера показали, что, во-первых, нас много, во-вторых, мы полны решимости, и, в-третьих, победа будет за нами. Спасибо, друзья, спасибо. И давайте мы не будем... Спасибо.
требуем сегодня у тех людей, которые сегодня пришли, они все при погонах, они все при званиях, освободить сегодня всех задержанных и всех людей, которые сегодня незаконно содержатся в СИЗО КТБ на Володарского и на Окрестина. Свободу! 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 Спасибо всем, что вы сегодня пришли. Нам удалось сегодня выстроить цепь до площади Победы. И победа в Беларуси обязательно будет благодаря таким людям неравнодушным, как вы, которые приходят поддержать тех людей, которые борются за демократию многие годы. И наша победа будет с вами и очень близко, потому что сегодня терпеть это унижение и беспредел уже больше просто невозможно. Дякую! Беларусь у нас не должно быть никакого беспредела. Ольга Ковалькова и Миколай Козлов закликали людей разъестися. Долой фашистскую диктатуру! Долой фашистов! Закликали людей разъестися. По проспекту, хай побегают за нами. Хочам яшчэ падысці да людзей, спытацца, ці згодныя вы з такім заканчэннем гэтага пікета і гэтага этапу выбарчай кампаніі? Я не згоден. Я шоў сюды і думаў, што будзе больш нешта масавае, але ж бачыце, вось падгатоўлены прыйшлі ўжо. Учора зрабілі тое, што мы маглі зрабіць. Гэта ўжо добра, што бачна, што надо делать каждый день, консолидироваться друг с другом, поддерживать. Мы все-таки одна нация, мы не раздробленное какое-то, я не знаю, сообщество там или нам надо держаться вместе, и тогда мы победим. І жыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Людзі ўсё ж такі адгукаюцца, хтосьці адгукаецца на заклік палітыкаў, прэтэндэнтаў, кандыдатаў у прэзідэнты разысціся, хтосьці застаецца яшчэ на месцы. Тут Ольга Ковалькова патлумачыла гэта такой калізіяй. Яны лічаць, што яны маюць права збіраць подпісы да 22 гадзіны. А у міліцыі іншае меркаванне. Яны лічаць, што раз цэнтр выбаркам сёння закрыўся а 19 гадзіне, спыніў сваю працу, гэта значыць, што і пікеты па зборы подпісаў нельга праводзіць. А можна да вас звярнуцца ў жывым эфіры? Что вы думаете про апошнія падзеі, якія ў краіне адбываюцца? Может быть, почнитесь вот просто с того, что отбывается теперь? Мне кажется, что это все неправильно, так быть не должно в нормальной стране. То есть и не стоит даже обсуждать там хороший Лукашенко или плохой. То есть плохо одно то, что мы не имеем права сказать, что мы думаем. Все, этого достаточно, чтобы это прекращать. А ваше якое меркаванне? Может быть, хтосьці з прэтэндэнтаў кандыдаты вам падабаецца? Вы знаете, нравятся все, кроме действующего президента, пожалуй, так. А чаму не Лукашенко? Мне вот одна жанчына казала, што я за яго таксама падпішуся, ён же так стараўся. Хотя она не хотела... Может быть, он и старался, но у него ничего не получилось. Скажем так. У нас было очень много лет... Сколько, 25? 6. 26? 26 лет, да. Просто вот летом 20. Просто, сколько можно. Внешний долг растет, ВВП падает. Все наши соседи за эти 26 лет хоть что-то сделали. Там Германии, конечно, Литва не стала, но они живут за свой счет. А мы живем только за счет кредитов, которые каждый год увеличивается объем внешнего долга. Еще немножко, страна наша будет банкротом. ВВП 60 там или сколько, внешний долг 20. Вот будет 30 и все. Скажите, калі ласка, вы думаете, вы такие люди, супраць каго трэба выводить шэраг амапу? Нет, конечно. Посмотрите, тут многие с детьми даже пришли. Это... То, что говорят, что кого-то насильно привели, это глупость, это абсолютная глупость. Дякую вялікі. А ёсць у вас нейкія пазітыўныя спадзевы на тое,
ну, што нешта памяняецца, што нешта будзе так, як вам хочацца, каб было? Хотелось бы очень. Но глядя вот на тех ребят в черном, надежды не очень много, мне кажется. Штосьці добрае скажете? Надежда умирает последним. Главное продержаться до 9 августа и до 10. И я думаю, выразить свое мнение и отстоять свое мнение. Самое главное отстоять, потому что вряд ли кто-то другой, кроме нас, заинтересован его услышать. Дзякуй вам вялікі за ўдзел і за меркаванне. Адыдзем. А вы, может быть, хочаце з намі паразмаўляць? Да. У вас стрим идет, я надеюсь? Мы спадзяемся, што ён ідзе. Не ведаем, у нас были проблемы вялікія з сувязью. У нас у всех очень проблемы, все, кто стояли в очереди, интернет отсутствовал. Я думаю, они очень испугались вчерашних рейтингов трансляций стримов, потому что это альтернативная точка зрения. Альтернативная точка зрения у нас не приветствуется в стране. И мне очень приятно вот увидеть то, что со вчерашнего дня начало происходить. Люди стали просыпаться, и общество стало делиться друг с другом своим мнением, не бояться. Люди, которые были до этого аполитичны, они начали говорить. Это очень хорошо, это очень важно. И люди, я вот вас призываю, не вступайте никогда в данный момент, по крайней мере, в какие-то конфликты, стычки с милицией. Их мало, нас много. Обойдите их, идите, гуляйте в другом месте. Они все равно не смогут перекрыть весь город. Гуляйте, делитесь друг с другом впечатлениями, говорите друг с другом. Понимаете, что нас много, и нам важно сейчас понимать, что нас много. Каждому нужно разговаривать друг с другом, со своими соседями, и понимать, что ты не один, и рядом с тобой человек, он тоже свой. И нас может быть и не 3% там за него, но 90-80% точно не придерживаются той точки зрения, которую нам транслируют сверху. И еще, ты, кто сидишь на диване, вставай и иди гуляй. Спасибо вам большое за работу. Дзякуй вялікі за ўдзел. Працягваюць людзей папярэджваць пра тое, што пад'ехала аўтазак. Адыдзем трохі далей, пакажам вам, колькі людзей застаецца цяпер. Тут люди працягваюць падпісвацца, пакідаць свае подпісы за прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты. АМАП упершыню з'яўляецца на выбарчых пікетах. Вот на гэтым этапе, калі прэтэндэнты ў кандыдаты ў прэзідэнты збіралі подпісы, і так немало іх, каля можа 20 чалавек праваахоўнікаў. Яны выштурхнулі людзей, якія выстраіліся ўздоўж праспекту. Мы не паспелі ўсю чаргу паглядзець, але кажуць, што яна стаяла да плошчы Перамогі. Вітаюць аўтамабільнымі гудкамі машины, якія прыязджаюць і працягваюць. Так, ідзе вот АМАП, пад'ехалі аўтазакі, цалкам магчыма, што будуць адбывацца затрыманні. Мікалай Казлоў і Вольга Кавалькова, гэта прэтэндэнты ў кандыдаты ў прэзідэнты, чый пікет па зборы подпісаў сёння адбываўся, заклікалі людзей разысціся. Таксама мы ведаем з паведамлення ў сацыяльных сетках, што закрытыя станцыі метро, вот прынамсі станцыя Якуба Коласа закрытая. Людзі разыходзяцца. Калі мы станем на прыступкі на філармонію, будзем бачыць, што адбываецца. Збольшага людзі разыходзяцца, АМАП так рухаецца, каб вызваліць плошчу ад удзельнікаў пікета.
АМАП працягвае рухацца па плошчы каля філармоніі, выштурхаюць людзей, якія знаходзяцца тут. Яшчэ людзей вельмі мала. Палітыкі Мікалай Казлоў і Вольга Кавалькова, прэтэндэнты ў кандыдаты ў прэзідэнты, чый пікет праводзіцца, па зборы подпісаў праводзіцца на плошчы. Яны заклікалі людзей разысціся. Людзі стаялі вот у чаргу. Цяпер вот такім чынам супрацоўнікі АМАП досыць спакойна, але настойліва людзей выштурхаюць з плошчы, перакрылі таксама уваходы ў метро. Вот гэтае дзеянне як бы цяжка патлумачыць. Людзі пакуль яшчэ нават застаюцца на тратуарах, і вот вы чулі, як апладысментамі выказваюць сваю нязгоду і салідарнасць з тымі, хто знаходзіцца за кратамі. Бачылі, што так, можа быць, настойліва вельмі аднаго з хлапцоў выштурхалі. Ён, напэўна, хацеў застацца на прыпынку грамадскага транспарту. Стаяць аўтазакі, вы іх таксама бачыце перад сабою з адчыненымі дзвярыма. Надзвычайная колькасць людзей была затрыманая падчас збору подпісаў. Вот АМАП стаў, частка АМАПу, прынамсі супрацоўнікам АМАПу, спусцілася ў метро. Надзвычайная колькасць удзельнікаў была затрыманая на гэтым выбарчым этапе. З 21 траўня па 19 збіралі подпісы прэтэндэнты ў кандыдаты ў прэзідэнты. І вельмі шмат людзей станавіліся проста ў чэргі, каб пакінуць свой подпіс. Часткова гэта было расцэнена беларускімі ўладамі як масавыя мерапрыемствы, і людзі атрымлівалі суткі за тое, што удзельнічалі ў гэтых пікетах, проста пакідалі свае подпісы за таго ці іншага кандыдата. І вельмі шмат людзей з ініцыятыўных групаў, члены ініцыятыўных групаў былі затрыманыя. Асабліва гэта датычыць ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай, у якой кіраўнік ініцыятыўнай групы быў затрыманы Сергей Ціханаўскі. Гэта можна было бачыць у жывым эфіры. І таксама кіраўнік ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі. Ягоны сын Эдуард Бабарыка затрыманы разам са сваім бацькам. У Святланы Ціханаўскай невялікая ініцыятыўная група, трохі больш за 200 чалавек, але значная частка з іх таксама знаходзіцца на сутках, і супраць каля 10 чалавек заведзеная крымінальная справа разам з Сергеем Ціханаўскім. Можа, паспрабуем падысці бліжэй, паглядзець, што там адбываецца, ці прынамсі я падыйду, а аператар падыме камеру. Ну, задача, напэўна, якая стаіць перад АМАПам, гэта вызваліць плошчу перад філармоніяй, дзе адбываліся пікеты па зборы подпісаў, і выштурхнуць людзей вот за межы. Ну, вот мы яшчэ бачым таксама аўтобусы. І аўтазакі. Дзякуй вялікі. Праз гэты шэраг АМАПу можна прайсці. Вот яны так ветліва кажуць дзяўчатам, якія хочуць трапіць. Гэта цэнтр горада, тут людзі і жывуць, і тут ёсць нейкія установы, куды людзям, напэўна, трэба трапіць. Ну, кагосьці прапускаюць. На гарачай кропцы сканчаецца гэты выбарчы этап. Учора быў затрыманы прэтэндэнт у кандыдаты ў прэзідэнты Віктар Бабарыка разам са сваім сынам Эдуардам. Яны везлі ў выбарчую камісію 35 000 подпісаў. У гэтым моманце іх спынілі, іхны аўтамабіль, і цяпер Віктар Бабарыка і Эдуард Бабарыка знаходзяцца ў СІЗА КДБ. Ужо абвясцілі па тэлебачанні, і была заява старшыні камітэта дзяржкантролю пра тое, што Віктар Бабарыка можа быць арганізатарам злачыннай схемы па адмыванні грошай, і заведзены некалькі крымінальных справаў супраць былых і дзеючых супрацоўнікаў Белгазпромбанка, якім на працягу 20 гадоў
кіраваў Віктор Бабарыка. Паведамляе мне рэдактар пра тое, што перакрыты праспект ад Акадэміі навук, калі я правільна зразумела, да цырка. І не прапускаюць аўтамабілі. Магчыма, гэта звязана з тым. Гэта звязана з надзвычайнай актыўнасцю аўтамабілістаў, якія з гукавымі сігналамі сваіх аўтамабіляў таксама выказваюць салідарнасць. На гэта звярнуў увагу і Александр Лукашенко ў сваім сённяшнім выступе, праінтэрпрэтаваўшы гэта так, што аўтамабілі ездзяць па коле, і адны і тыя ж аўтамабілі ездзяць вакол квартала, у тым ліку каля будынку КДБ, і вот такім чынам сябе паводзяць. Так, ну вот ужо пачынаюцца затрыманні. Затрымліваюць, спрабуюць затрымаць фотографа Радыё Свабода Уладзя Грыдзіна. Не, спрабуюць перашкодзіць яму. Давай падыдзем бліжэй з гэтага боку. Аднаго з хлопца затрымалі. Журналістам проста не даюць здымаць. Хлопца у белай спрабуюць таксама перашкодзіць здымаць супрацоўнікам СМІ. Колькі я разумею, пакуль затрымалі аднаго чалавека, вот яшчэ аднаго чалавека чамусьці выбралі менавіта яго, за што не зразумела. Так, досыць... Супрацоўнікаў прэсы просяць адысці. Некаторых удзельнікаў затрымліваюць. Вот затрымалі чалавека ў шэрай майцы, проста перад намі затрымалі хлопца у белай майцы. Выглядае, што людзей, якія хочуць застацца на плошчы, і калі яны не пагаджаюцца выйсці з плошчы, яны маюць шанец быць затрыманымі. З прэсай пакуль абыходзяцца спакойна. Вот затрымліваюць хлопца з заплечнікам, але хлапец проста нічога не рабіў, проста стаяў, знаходзіўся на плошчы, цяпер яго вядуць у аўтазак. Затрымліваюць яго супрацоўнікі ў цывільным, нават не амаб. Вось яшчэ кагосьці затрымліваюць, бачу па актыўнасці прэсы, якая і фатографаў, якія спрабуюць зняць гэтае затрыманне. Вольга Кавалькова, прэтэндэнтка ў кандыдаты ў прэзідэнты, спрабуе журналіста Тутбай просяць таксама прынамсі спусціцца з клумбы. Супрацоўніку цывільным кажа яму, што вот калі ён упадзе, а пасля будзе казаць, што яго збілі. Просяць людзей пакінуць. Я так разумею, што той, хто хаця б у мінімальную спрэчку з супрацоўнікамі АМА паступае, тых і затрымліваюць. Пры нас затрымалі 3 чалавек. Вот маладога хлапца, відаць, ён паслухаўся і сыходзіць з плошчы, яго не затрымалі. Падыходзяць, вот цяпер такая сітуацыя, калі супрацоўнікі АМА ледзьве не да кожнага падыходзяць, хто застаецца на плошчы, і не ведаю ўжо, што яны там ім кажуць, але некаторых з тых, да каго яны падыходзяць, затрымліваюць. Напэўна, тых, хто не пагаджаецца сыходзіць. Вот таким чынам праходзіць у Беларусі выбарчая кампанія. Выбары прэзідэнта Беларусі прызначаныя на 9 жніўня. На сайце Радыё Свабода і ў нашых сацыяльных сетках. Дарэчы, калі вы дагэтуль не падпісаліся, выпраўце гэтую памылку і падпішыцеся, таму што там усе цікавыя навіны і вельмі шмат жывых трансляцый. Тое, што вы цяпер бачыце, адбываецца ў Менску проста цяпер.
Дык вось сёння мы на Радыё Свабода падлічвалі, колькі чалавек было затрымана падчас гэтага выбарчага этапу па зборы подпісаў, і таксама глядзелі, што ўжо затрыманы прэтэндэнт у кандыдаты ў прэзідэнты, гэта Віктар Бабарыка, чалавек яшчэ нават не зарэгістраваны кандыдатам, затрыманы кіраўнік ягонай ініцыятыўнай групы Эдуард Бабарыка. Мы спадзяемся, што працуе. Хочаце распавесці штосьці? Ольга Ковалькова патрабавала, каб вызвалілі сябраў яе ініцыятыўнай групы. Іх затрымалі. Вось яна пачала разбірацца. Магчыма, зараз яе саму затрымаюць. Гэта беспрынцыпны беспрадзел, які тварыцца зараз у Беларусі. Ольгу Ковалькову вось мы бачым. Яна прынамсі не затрымалі. З ёй размаўляў начальнік нейкай там міліцыі. Справа ў тым, што затрымалі некалькі сябраў яе ініцыятыўнай групы. Ольга там ужо ў слязах, можам падысці трохі бліжэй. Паспрабаваць прынамсі. Кажа, што затрымалі сяброў ейнай ініцыятыўнай групы, якія сёння праводзілі пікет на плошчы каля філармоніі. Сёння апошні дзень па зборы подпісаў. Таксама мы ведаем, што затрыманыя некалькі сяброў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай, прэтэндэнткі ў кандыдаты, і таксама кіраўнік яе ініцыятыўнай групы Сергей Ціханаўскі. Затрыманыя і заведзеныя крымінальныя справы супраць сяброў инициативной группы. Если кого задержали, то отпустят. Ну, я говорю, зачем вы это делаете? Никого не задержали, никого не задержали. А если задержали, то он сказал указание по дороге выпустили, чтобы его... Ну... Я спросила, да, за что задержали. Мне паведамляе рэдактар, што на плошчы дзеяннямі АМАП кіруе намеснік міністра ўнутраных справаў Барсукоў. На дадзены момант, як мы ведаем, затрыманы сябры ініцыятыўнай групы Ольгі Ковальковай. Пры нас затрымалі некалькіх хлопцаў. Ну, я бачыла траіх, як затрымлівалі. Да іх падыходзіў АМАП, напэўна, прасіў проста пакінуць плошчу, ці яны не пагаджаліся, ці... штосьці адбывалася, там мы гэтага не ведаем, але людзей затрымалі. Ольга Ковалькова спрабавала дамовіцца з супрацоўнікамі АМАП. Вот яна, можам падысці да яе, дарэчы, і спытаць, хто затрыманы. Ольга, затрымали сябру вашей инициативной группы? Так, Юрася Полейку только что затрымали, он заходится вось у этом автозаку. Глядите, что зараз еще отбывается. Зараз уже в обмундировании ОМОН пришел. Яшчэ спрабуюць кагосьці затрымаць, да? З'явіўся АМАП у спецыяльнай такой амуніцыі, гэта каскі. Чалавек проста спрабаваў прайсці на плошчу, аднак яго штурхнулі. Цяпер от там такі канфлікт, які спрабуе вырашыць супрацоўніку цывільным. Ну, напэўна, гэта нейкі міліцэйскі начальнік, я, на жаль, не ведаю у твар. Вот мне падказваюць, што гэта і ёсць сам Барсукоў. Выбачаюся, ну, не настолькі я абазнана ў міліцэйскім кіраўніцтве. Па плошчы яшчэ спрабуюць праходзіць людзі, якія, ну, не ведаюць, што тут адбываецца. Гэта цэнтр горада. Тым больш метро ўжо, напэўна, адкрылі. Вот спадар Барсукоў, намеснік міністра, спрабуе ўлагодзіць, напэўна, гэты канфлікт, які адбыўся паміж АМАПам і чалавекам у белай майцы. Так, вот у касках, пакуль мы тут глядзелі на гэтага чалавека, АМАП у касках вот в такой спецыяльнай форме знік. Навошта ён з'яўляўся, таксама незразумела. Можа быць, там была нейкая вострая сітуацыя.
Некалькі чалавек затрыманыя на плошчы падчас правядзення пікетаў па зборы подпісаў прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты. У праваахоўных органаў у прэтэндэнтаў у кандыдаты прэзідэнты розная трактоўка таго, ці можна было збіраць подпісы пасля 19 гадзіны. Вольга Кавалькова і Мікалай Казлоў, якія збіралі подпісы, яны лічаць, што да 22 гадзіны гэта дазволена і законна. У супрацоўнікаў міліцыі іншае меркаванне. Яны палічылі, што раз о 19 гадзіне Цэнтральная выбарчая камісія спыніла сваю працу, значыць, і пікеты не мусяць ужо праводзіцца. Цяпер працягваюць папярэджваць тых, хто знаходзіцца на плошчы, ужо пра тое, што перашкаджаюць дзеянням міліцыі. Напэўна, гэта больш ужо разлічана на журналістаў, таму што большасць тых, хто застаўся на плошчы, гэта журналісты. Парачка аўтазакаў ужо з'ехала, і вот некалькі аўтобусаў спецтэхнікі таксама з'ехалі. Але яшчэ доўгая чарга, ці можа быць гэта грамадскі транспарт, бо тут прыпынак грамадскага транспарту, і яму таксама трэба недзе спыняцца. Два аўтазакі, прынамсі, яшчэ застаюцца, і застаюцца вот гэтыя завешаныя фіранкамі аўтобусы, спецтранспарт, адкуль высыпалі гэтыя супрацоўнікі АМАПу ў касках. Добра падрыхтаваныя праваахоўныя органы да гэтага пікета. І, як заўжды, вельмі шмат супрацоўнікаў цывільным, якія здымаюць на камеру ўсё, што адбываецца, і ўсіх, хто тут прысутнічае. І таксама, калі пасля ідуць адміністрацыйныя справы, суды па адміністрацыйных справах, то фотаздымкі... Саша 3% не атрымае перамогу. Перамога будзе за нами. Дякую. Фотаздымкі... Скажите начальнику, кого? Вот, он начальник РУВД, в смысле, милиции. А кто? Цяпер амаль толькі журналісты застаюцца на... О, а мяне за што? Мяне затрымліваюць у жывым эфире. А вы можете себе назвать? А назовите, как вас звать? Как вас звать? Сесть можно? Уважаемые граждане, просьба разойтись. Выполняйте законные требования сотрудников милиции. Уважаемые граждане, просьба разойтись. Препятствуйте работе сотрудников милиции. Уважаемые граждане, просьба разойтись. Выполняйте законные требования сотрудников милиции. Они целенаправленно сказали, идите за девушкой, блядь. Спишешь?
Цих закриваємо. Аккуратно эту баранку. Сейчас я соберу. Все, сейчас я соберу эту трубу. Скучно, наверное. Ну, ничего, переживу. Не только молодежь. А, это может очередь.
Живой трансляцыі радыё свабода падчас жывой трансляцыі на плошчы Куба Коласа былі затрыманыя нашы калегі Александр Дынько і Андрей Рабчык. Яны выконвалі сваю журналісцкую працу і без тлумачэння былі затрыманыя. Наш калега Олег Руздзіловіч патэлефанаваў прэсаваму сакратару Менской милиции. Он сказал только то, что будут разбираться на подставе чего и за что и куда они зараз заставлены, невядома. Але мы на этом не завершаем нашу трансляцию. У нас есть кавалак відэа, які был записан на площади Куба Коласа яшчэ до того, як пачалася трансляция. И зараз вы маете магчымасць паглядзець то, як пачынаўся сённяшні пікет солідарнасці ў Менску. Калі ласка, заставайцеся на свабодзе. Мы працягваем трансляцию. Вось тут есть два пикеты от Вольги Ковальковой, прадстаўнічкі беларускай хрысціянскай дэмакратыі, і таксама ад Мікалая Козлова, прадстаўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі. Гэтыя два прэтэндэнты у кандыдаты адразу абвяшчалі, што будуць выкарыстоўваць гэтую выбарчую кампанію для таго, каб сабраць як найбольш людзей легальнымі спосабамі, пагаварыць з імі пра тое, што адбываецца ў краіне, распавесці пра сваё стаўленне да праблемаў у Беларусі. І яны таксама казалі, што не будуць здаваць сабраныя подпісы. Таму людзі усведамляюць, што тое, што яны вот стаяць у чаргу, тое, што яны пакідаюць гэтыя подпісы, гэта збольшага сімвалічнае дзеянне. Такой самай пазіцыі прытрымліваўся і Юрый Губарэвіч. Сёння ён абвясціў пра тое, што ён здымаецца з прэзідэнцкай гонкі. І адбылося гэта пасля таго, як беларускі суд прысудзіў Юрыю Губарэвічу 15 сутак арышту. Давайте пройдземся ўздоўж гэтай чаргі, таму што яна ўжо вялікая. Вот учора, калі мы толькі пачалі стрым, ужо людзі пачалі выстройвацца і нават перажылі такую, залеву вельмі непрыемную, моцную, і можа быць нават халодную, але гэты пікет салідарнасці ён расцягнуўся вот ад гэтай плошчы Якуба Коласа аж да плошчы Незалежнасці. Людзі заставаліся у Менску, заставаліся ў цэнтры гораду аж да 1 гадзіны ночы. Вот так вот стаялі, камунікавалі паміж сабою. Гэта былі незнаёмыя людзі, таксама аўтамабілі моцна віталі сваімі гудкамі аўтамабільнымі, выказвалі салідарнасць. І людзі выруквалі таксама лозунгі. Шмат было словаў сказана ў падтрымку Віктара Бабарыкі і Эдуарда Бабарыкі, які былі затрыманыя учора. Сёння радыё свабода мела магчымасць паразмаўляць з адвакатамі Віктара Бабарыкі, якія наведалі яго ў СІЗА КДБ і паведамілі, што журналісты радыё свабода сёння паразмаўлялі з адвакатамі Віктара Бабарыкі, якія наведалі яго ў СІЗА КДБ. Ён абураны тым, як з ім абыходзіцца, называе незаконнымі прад'яўленыя яму абвінавачанні, і таксама паведаміў, што ён чуў падтрымку людзей, таму што СІЗА КДБ знаходзіцца ў самым цэнтры гораду, і аўтамабілі, якія клаксонамі сваімі выказвалі салідарнасць з ім, і вот гэтыя гукі было чуваць. І сапраўды, недзе за квартал ад праспекта Незалежнасці было чуваць гэты гул аўтамабільных клаксонаў. І людзей было шмат, уражвальная была гэтая чарга. Цяпер за некалькі хвілінаў літаральна яна ўжо расцягнулася на некалькі метраў. Вот, может быть, мы хотели подойти до апошняга человека, але пакуль што апошні былі вы не хочаце. А можна до вас подойти? Это радыё свабода, мы вас здымаем. Скажите, калі ласка, вот вы хочаце поставить свой подпись, и что связываете с этим подписом? Какие сподевы? Если можно, я буду на российской мове разговаривать, потому что у меня нет опыта разговора на белорусской. Я родился на Украине, сейчас это в Украине. Если посмотреть на мою седую голову, я хочу пожить еще в свободной стране. Там очень показательно, у нас 3 числа праздник, не хватает только 3%. И я думаю, там их дорисуют.
1996 году я был в Америке. Мне пришлось пересаживаться с одного автобуса на другой. Рядом со мной сидел, если корректно сейчас называть, афроамериканец. И он очень допытывался, откуда я. И когда я ему рассказывал про Беларусь, он не понимал. И когда я ему рисовал Польшу, Украину, Россию, он не понимал. Но когда я через 15 минут сказал ему Лукашенко, он схватился за голову, повернулся, больше вопросов он не задавал. 1996 год. Это показатель. Понимаете, значит, на первое число этого месяца в Беларуси погибло 10 400 человек от ковида. Это засекреченные данные, вообще-то, которые нигде не разглашаются, но они уже стали известны. Я хочу, чтобы и я немножко еще пожил, и мои дети. И тогда, когда нас называют народцем, городишком, наш любимый Минск, и когда предлагают почистить копыта, а пожилых людей загнать, построить будки и загнать их, ну это же, сами понимаете, это нонсенс. И мы все стали в очереди за свободу. Спасибо большое, спасибо вам. Дякую вам велике за таке судовне виказування. Мені треба. Ні, ми знімаємо як живий репортаж і будемо показувати. Ой, навіть не веду. А давай ми вирішимо От ми літаральна некалькі хвілінаў падышлі да чалавека, які быў апошні ў гэтай чарзе ў пікеце. І вот за гэтыя пару хвілінаў, пакуль мы з ім размаўлялі, вось ужо такая чарга яшчэ большая з'явілася. А можна да вас звярнуцца, маладыя людзі? А вы разам, так? Да. Это Радыё Свабода. Мы вас здымаем. Скажыце, калі ласка, як у вас увогуле настрой? Што думаеце пра гэтыя апошнія падзеі, якія ў краіне адбываюцца? Девушка или да? Ну, говори уже. Ну, я очень огорчен в связи с задержаниями. Задержали Тихановского уже месяц назад, задержали Бабарика. Мне кажется, мы должны вместе собраться все и показать власти, что с нами нельзя так обращаться. Люди должны показывать то, что они уже не боятся всего этого. Почему вчера все выходили, в глазах людей было видно то, что они не боятся. И на самом деле так нужно делать, мне кажется, выходить на улицу. Па дзяржаўных тэлеканалах сказалі, што гэта адны і тыя ж людзі. Вот мы бачылі гэтую чаргу, якая стаяла ад філармоніі да плошчы Незалежнасці. А па дзяржаўных тэлеканалах сказалі, што гэта адны і тыя ж людзі, якія пераходзілі проста і выстройваліся адзін за адным. А таксама сказалі, што аўтамабілі, якія ўсіх падтрымлівалі, гэта адны і тыя ж аўтамабілі, якія проста ездзілі па коле і сігналілі. Вы верыце ў гэта? Як ставіцеся ўвогуле? Я вчера стоял на одном месте все время. Вот я, как был легальный пикет, получается, я с 7 часов стоял до 9 часов. Ну, там очередь медленно двигалась, я стоял практически на одном месте. Все люди были разные. Кто подходил, все разные люди проходили мимо нас. Они шли сначала очереди в конец. То есть никто не переходил по несколько раз. Машины ехали не одни и те же абсолютно, не катались туда-сюда. Все были люди, обычные люди, которые не повторялись. А які у вас спадзевы на наступны перыяд гэтай выбарчай кампаніі? Вот цяпер прэтэндэнты ў кандыдаты, яны здалі подпісы, шмат хто здаў, вот як Віктор Бабарыка ці там Валерій Цэпкала, яны па шмат подпісаў здалі, некалькі, ды больш, чым гэта трэба. Хтосьці адмовіўся, як Юрый Губарэвіч, ад выбарчай кампаніі. Як вы думаеце, калі вы 9 жніўня прыйдзеце на выбарчы участак, які у вас там будзе бюллетень? Будзе з каго выбіраць? Я надеюсь, что власть увидит и зарегистрирует настоящих кандидатов, как Бабарика, Цепкала, Тихановскую. Если они будут в бюллетене, то я приду на выборы. Если их не будет, то я буду бойкотировать эти выборы. Я призываю всех тоже бойкотировать эти выборы, если кандидатов независимых не будет в бюллетене. Я такой же позиции в плане того, что даже другие страны зарубежные видят то, что происходит на стране. Я думаю, что они поддержат ситуацию, которая наблюдается, что если в бюллетене не будет выбора никакого из настоящих кандидатов, то что это будет за выбор?
Мало того, что они и так непрозрачные выборы, так еще и если не будет вариантов выбора, то вообще... А некие позитивные перспективы, спадзевы есть у вас на то, что отбудется на будущее Беларуси? Есть надежда на то, что все-таки изменится что-то в нашей стране после 9 августа, и уже страна пойдет вверх на новый уровень жизни. Мне просто все люди уже увидели, что это за власть, что вообще она из себя представляет. И доверия к ней нету. И она постепенно будет ослабевать. И это видно. Уже вот я вижу, что во многих городах люди тоже выходят, как и в Минске. Я надеюсь, что все будет хорошо в будущем. Дякую вялікі. Сапраўды малады чалавек сказал, што ў некалькіх гарадах людзі выходзяць, гэта сапраўды так. Сёння вот такія акцыі адбываюцца ў Гомелі, у Бабруйску, напэўна, у Горадні, і нашы карэспандэнты там, вы так пасміхаецеся, абавязкова да вас падыду. І нашы карэспандэнты там таксама знаходзяцца, і мы будзем атрымліваць адтуль інфармацыю і паказваць і распавядаць вам, што адбываецца ў іншых гарадах, а вот цяпер падыду да вас. Па-перше, ва ўсіх пытаюся, як настрой увогуле, якое стаўленне да тых падзеяў, якія ў краіне ў апошнія дні адбываюцца. Настрой змешаны, і он як бы при адчуванні того, што можна наступіць нарэшце свабоду, што людзі абудзіліся, не зразумелі, што губляць няма што, і трэба гэта беззаконне, безладдзе спыніць просто мірным. Я гляджу, які прыгожыя людзі, мне вельмі прыемна з імі знаходзіцца. І такое адчуванне, што можна все стацца ў гэтым годзе. А ёсць разуменне, як гэтую свабоду рэалізаваць? Вот гэты спадзеў на перамены, які з'явіўся, што канкрэтна людзі мусяць зрабіць, каб ён не быў марны, як было ў 2010 годзе. Шмат хто кажа, што быў расчараваны тым, што адбылося, ці ў 2006 годзе. Я власне, за свою шкуру адчуваў падзеі 10-го года, і справа не тым, што ёсць некае расчараванне. Мы проста павінны зрабіць сваю простую справу, ніякага складанасці няма. Трэба засведчыць, што выбары, на якія у нас так бы умоўна так праходзіць эта кампанія, яна як бы несправядліва, цёмна, няма непразрыстасці выбараў і па сутнасці няма. І калі людзі могуць з'яднацца, вось так вот просто выйсці, выказаць тое, што іх непакоіць, і калі гэтых будзе людзей дастаткова, то мы зразумеем, што духовная перамога і ўнутраная, значыць, ўсё астатняе на нашым баку. А каго з прэтэндэнтаў вы падтрымалі за гэты перыяд? Я падтрымую ўсіх кандыдатаў. Гэта вельмі мужны і адказны выбар. Вось так вот рызыкаваць сваім дабрабытам і сваім жыццём, каб бросіць выклік гэтай машыне, сфарміраванай для падаўлення за 26 год. Потому што кожны праяўляе свою смеласць, свою адказнасць, выходзячы просто каб в цэнтры горада пастаяць. Ведаеце, я калі на першай прэсавай канферэнцыі з Віктарам Бабарыкам размаўляла, мне склалася ўражанне, што ён абсалютна не верыць у тое, што яго могуць арыштаваць. Скажыце, калі ласка, вы, калі вы, што явна не першыя вашыя выбары, у вас якое было прачуванне наконт таго, як яны будуць развівацца? Мы ж добра, маё меркаванне, я адчуваю, што мы робім все ў межах як бы празрыстасці, мы мераем сітуацыю па сабе, што все, што я раблю, гэта празрыста, адкрыта і шчыра і чэсна, але ж мы змагаемся з такой вырашыць за гэты 26 год сістэмай, што є чакаць нейкага рацыянальнага кроку нельга. Могуць пасадзіць, могуць не пасадзіць. І пра абвінавачанні, якія высунутыя наконт Віктара Бабарыкі, Эдуарда Бабарыкі, там яшчэ шмат людзей. Усё гэта паказалі па тэлебачанні дзяржаўным, дакументы паказалі. Што вы думаеце? Калі бачылі, конечно. Я гэта думаю прыкладна пра тое, што ў 2006 годзе на плошчы Каліноўска былі наркотыкі і парнаграфія, прыкладна тое, што ў 2000 годзе мы з сабой там неслі нейкія вілы, і гэта все, конечно, абсолютно разлічана на нейкіх зусім глупых людей. Я думаю, что, например, органы как бы нам подмигивают и кажут, что поглядите, мы же вам подмигиваем, что это все настолько шито белыми нитками, что вы разумеете, что мы так само чекаем от вас неких кроков. Дякую вялікі. Вам дякую вялікі за працу. А вот вы так само так приемно посмехались. Давайте мы с вами поразмаўляем. Кого з прэтэндэнтаў на гэтым выбарчым этапе вы падтрымалі? По мне, страной должен управлять человек, который
понимает управление в первую очередь. Он 20 лет управлял банком. Но человек, который управлял 20 лет банком, не может быть глупым человеком. И мне кажется, он сможет поднять нашу страну и дать нашей стране шанс выйти из этого кризиса. Але ж ви ведаеце, што з ім цяпер адбываецца, ён у СІЗА КДБ, бачылі, напэўна, гэтыя рэпартажы па дзяржаўным тэлебачанні, ведаеце, у чым яго абвінавачваюць, як вы да гэтага ставіцеся? Ну, усатый человек боится и пытается убрать всех конкурентов. А Бабарика самый сильный его конкурент. Вот как я к этому отношусь. Больше ничего об этом сказать не хочу. А як далей будуць падзеі развівацца? Вот вы калі 9 жніўня прыйдзеце на выбарчы участак, побачыце там свайго прэтэндэнта, кандыдата? Я надеюсь на это. Я очень надеюсь на это. 400 тысяч подписей собрали. Мне кажется, ЦИК не может не взять его в кандидаты. Хотя в нашей стране, ну, надежда есть. По крайней мере, Бабарика, когда я его слушал, он дал мне веру, что в этом году все изменится. Дзякуй вялікі. Адметнасць, канешне, гэтых акцый, якія адбываюцца, гэтых пікетаў салідарнасці, пікетаў па зборы подпісаў за прэтэндэнтаў, кандыдатаў у прэзідэнты ў тым, што вот ужо другі дзень мы бачым у гэтай чарзе, ну, збольшага вельмі маладых людзей. Вот так вот гэта выглядала і ўчора. Людзі стаяць уздоўж праспекта. Ёсць апладысменты, іх вітаюць аўтамабілі. І гэты гук, ён нарабіўся ўсё больш такі актыўны пад вечар. Вот мы літаральна за некалькі хвілінаў назіраем, як расце гэтая чарга, і чэргі ўжо сталі такой візітоўкай проста гэтай выбарчай кампаніі. Адразу мы былі здзіўленыя, калі прыйшлі на першы пікет на Камароўцы. Здаецца, гэта было 24 траўня. Я, канешне, не магу памыляцца, але гэта была традыцыйная нядзеля. На камароўскім рынку збіраліся пікеты большасці прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты, і тады мы пабачылі першую чаргу, якая расцягнулася амаль на кіламетр. І адразу все адзначылі, што ўпершыню у Беларусі такія выбары, калі людзі становяцца ў чаргу, каб паставіць подпіс не за Александра Лукашэнку. Можна да вас звярнуцца? Добрый дзень. Вы хочаце падпісацца яшчэ за кагосьці возьмеце? Подписались уже и за Цепкалу, за Бабарика, за Тихановского, за троих. Вот. Чему за этих претендентов? Потому что за кого еще, если не за этих, не за Лукашенко же подписываться нам. Серьезно, чему не за Лукашенко? Потому что я не вижу перспективы. 20 лет, мне 19 лет, мы всю жизнь с ним прожили, как-то хочется чего-то нового, наверное. Шановні глядачі, ми неўзабаве будемо завершати нашу живу трансляцію. Пасля некалькіх гадзінаў жывой трансляцыі на плошчы Якуба Коласа былі затрыманыя нашыя калегі Александра Данько і аператор Андрэй Рабчык. Іх без тлумачэнняў затрымала міліцыя і звезла. Як нам паведамілі ў прэсавай службе менскай міліцыі, іх забралі для высвятлення асобаў. Пры тым, што ў іх былі журналісцкія пасведчанні, было вядома, хто яны і што яны там выконваюць журналісцкую працу. Трансляцыя наша на гэтым будзе спыненая ў відэафармаце, але мы працягваем сачыць за навінамі, за тым, што сёння адбываецца ў Беларусі і ў іншых гарадах, у Менску і ў іншых гарадах краіны. Калі ласка, сачыце за падзеямі на нашым сайце свабода.орг, а таксама ва ўсіх сацыяльных сетках. Дзякуй, што глядзіце Свабоду. Калі ласка, падпісвайцеся на наш YouTube канал і заставайцеся на Свабодзе.